Вітаю усіх, ви на каналі Білоруський урбаніст. Хочу сьогодні вам розповісти про таку річ, як венський припинок. Чому він корисний для Мінська і городів, у яких є громадський транспорт, особливо трамваї. І у чим польза гэтага венського припинка і венської платформи. На нешироких вулицях не заўсёды ёсць месца подстока. У трамвайнага припинка была своя асобная платформа. І што адбываецца ў Беларусі ў такі момант? Просто припыняецца трамвай. По правилах машины павінны спыняцца до трамвая і вызваляць место для пассажираў. Што бывае на практыке, не заўсёды машины припыняюцца, гэта па-першае. Па-другое, пассажиры адразу трапляюць на апаснае месца, на дарогу. І часцей за ўсё гэта лужы, гэта праезжая частка, і трэба дабежаць да тратуара. Што прыдумалі ў Еўропе, гэта было выкарыстоўвана першы раз у Вене. Венская платформа альбо венскі прыпынак. То бок, глядзіце, здесь то место, якое выкарыстоўваецца і як праезжая частка, і як прыпынак для трамваю і грамадскага транспарта. Як бачыце, аўто едзе больш павольна па венскаму прыпынку, таму што ёсць фізічнае абмежаванне, і ніхто не будзе разганяцца, таму што проста пашкодзіць сваё аўто. Ну, гэта павялічвае бяспеку. Потым гэты прыпынак робіць так, што не існуе вады і луж пад нагамі, таму што яна вся сцякае. І бачыце, як зручна карыстацца, калі падыходзіць транспарт, трамвай ці аўтобус. Нашмат зручней, чым звычайным трамвайным прыпынкам. Плюс аўтобусы таксама могуць карыстацца гэтым прыпынкам, і ім не патрэбна заязджаць у карман. У Польшчы зроблена так, што аўтобусы карыстаюцца трамвайнымі колеямі, шляхамі, так як вылучанымі поласамі. Гэта робіць даволі добрую справу, таму што ніхто не заязджае на гэтыя колеі, гэта першае. Другое, што аўтобусы могуць карыстацца светлафорамі для трамваю. Яны маюць такі ж прыярытэт і такую ж вылучанасць. Яны лепш выконваюць роспіс, яны менш спазняюцца і гэтак далей. Таму проста павысіць узровень месца, дзе трамвайны ці аўтобусны прыпынак, і мы ўжо атрымліваем шмат плюсаў, выгадаў для пасажыраў, для бяспекі на дарозе і для хуткасці. Нават аўтамабілісты выйграюць, ведаеце чаму? Таму што аўтобусы з імі не едуць у агульным трафіку, і да таго менш чэргі на светлафорах. Аўтобусы едуць з трамваямі, яны першыя уязджаюць за аўто са сваёй паласы. Ну і трафік аўтамабільны, ён крыху павольны больш, таму няма коркаў, няма ДТЗ і гэтак далей. Адны плюсы у венскай платформы, у венскага прыпынку. Назва такая, таму што гэта пачалі ўжываць у Вене. Зараз гэта распаўсюджана па ўсей Еўропе. Нават у Маскве ёсць, а ў Беларусі няма. Таму, калі мы зможам здабыць нашу цудоўную Беларусь будучыні, у Мінску, на вуліцах, дзе ездзіць трамвай, у нас будуць такія венскія платформы. Адзіны апошні плюс, што фактычна людзі ў адзін узровень карыстаюцца, то бок яны выходзяць з аўтобуса ці трамвая прама на асфальт. Не трэба часцей за ўсё ніякіх там ступенек і гэтак далей. Не трэба прыгаць у асфальт, потым на бардзюр. Таму я не разумею, чаму у Мінску такога не робяць. У нас чамусьці вырашылі пафарбаваць проста асфальт у раёне трамвайных прыпынкаў. Ну гэта смешна. Няўжо так дорага было зрабіць венскія платформы, венскія прыпынкі?
Няўжо гэта нейкія касмічныя траты параўнальныя з будаўніцтвам метрапалітэна? Няўжо? Ёсць грошы на нейкі супер хай-тэк прыпынак на Нямізе, так, а няма грошай проста зрабіць утульную платформу для пасажыраў. На жаль. Яшчэ адзін плюс такога прыпынка, бачыце, што трамвайная калея, яна бетонная, і калі пад'язджае аўтобус, ён не фарміруе потым у асфальце такую калею так званую. То бок не пашкоджваецца асфальт, цяжкі аўтобус едзе на сваей паласе бетоннай, а лёгкія аўтамабілі і ровары едуць па венскаму прыпынку. Як бачыце, зараз яны чакаюць, пакуль выйдуць людзі, нават калі людзей няма. Неяк так, яны ўжо спыніліся, таму што яны скінулі хуткасць, дзякуючы розніцы ва ўзроўнях. Гэта вельмі зручна на тых вуліцах, дзе немагчыма зрабіць асобную платформу. Подписывайтесь на мой канал, я шмат распавядаю пра транспорт, градабудаўніцтва. Все толькі пачынаецца, будзе шмат новых відэа, кожны тыдзень відэа, кожны тыдзень стрымы. До новых встреч!